Запіс гэтага выпуска я тройчы пераносіла з-за хваробы і ўсё адно запісала гундосам голасам. Здароўе важная рэч, яно ўплывае і на наш стан, і на нашыя планы, і на ўсё жыццё. Прапаную сёння паразважаць, што мы з вамі можам рабіць, каб берагчы сябе, а таксама паслухаць гісторыі ацалення і нават уваскрасення ў біблійныя часы і паразважаць, што яны прамаўляюць да нас у дні сённяшнім і якую інфармацыю нясуць паміж радкоў. Запрашаю. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчынкі! Я, Тацяна Немчанінава, сёння да вас з клопатам. Вясна ў разгары і самы час падумаць пра сваё здароўе, аднавіць дэфіцыты пасля зімы. Каб клапаціцца пра іншых, нам неабходна самім добра пачувацца. У рубрыцы «Лекі для цела» паразмаўляем пра прафілактыку. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Я тут збольшага, каб нагадаць вам пра тое, што вы і так ведаеце. Жанчыны прызвычаіліся клапаціцца пра іншых і забывацца пра сябе. Дапамагае звычайна вонкавы штуршок. Сёння штуршок напамін ляціць да вас. Зоймемся медычнымі даследаваннямі. Базавы агляд можна прайсці ў паліклініцы па месцы жыхарства. Шукайце кабінет дыспансерызацыі. Запісвацца туды не трэба. Бярэце карту, прыходзіце, мераеце ціск, атрымліваеце накірункі на агульныя аналізы, біяхімію, а таксама на электракардыяграму. Абавязкова зрабіце флюараграфію. Маці маёй знаёмай працавала ў рэнтген-кабінеце, кожны дзень прымала дзясяткі пацыентаў, а сабе не рабіла здымак лёгкіх некалькі гадоў. На выніку рак ёй выявілі надта позна. Штогадовая флюараграфія дапамагла б распазнаць яго на ранняй стадыі. Правярайцеся. Таксама раз на год неабходна праходзіць стаматолага і гінеколага, нават калі нічога не турбуе. Запішыцеся на агляд, здайце мазок на флору і цыталогію, прайдзіце ультрагукавую дыягностыку малочных залозаў і органаў малога тазу. Быць жанчынай – дар Божы. Слабасць, бяссонне, раздражнёнасць не абавязкова кажуць пра агульную стому. Бывае так, што вы выспаліся, добра паснедалі, а сіл усё адно не прыбавілася. Такі стан сведчыць пра недахоп карысных рэчываў у арганізме, якіх здагадацца немагчыма, а прафілактычныя комплексы вітамінаў не надта эфектыўныя. Лепш патраціцца на аналіз, выявіць канкрэтныя недахопы і папаўняць менавіта іх. Прыватныя лабараторыі і медцэнтры прапануюць здаць комплексны аналіз, вітаміны і мінералы, але можна рабіць і сваю падборку. Абавязкова кантралюйце ўзровень вітаміну D. У нашых шыротах яго амаль заўжды не хапае. Медыкі рэкамендуюць прымаць круглы год, павышаючы дозу ўзімку. У норме паказчык павінен быць вышэй за 30 нанаграмаў на мілілітр. Жыватворнымі таксама з'яўляюцца вітаміны групы В. Напрыклад, вітамін В1 забяспечвае нармальны метабалізм і функцыянаванне нервовай сістэмы мышцаў. Варта яго праверыць. Варта. Далей вітамін В2 забяспечвае клеткі энергіяй. Без яго тканінам складана аднаўляцца. Пры дэфіцыце В2 пачынаюць лушчыцца крылы носа, вушы, павекі, рэжуць вочы, зніжаецца вастрыня зроку і парушаецца сон. Пракантралюем вітамін В2? Пракантралюем. Наступны вітамін В6 дапамагае змагацца з інфекцыямі. Без яго нармальна не працуе практычна ніводны ўнутраны орган. Таксама В6 харчуе нервовую сістэму, падтрымлівае здароўе скуры, валасоў і костак. Глядзім узровень В6.
Абавязкова. А вось B12 ужо не пра прыгажосць, але пра надзвычайную важнасць у арганізме. Ён стымулюе працу імунных клетак лейкацытаў. Пры дэфіцыце вітаміна B12 можа не хапаць здаровых чырвоных крывяных цельцаў для перамяшчэння кіслароду ў арганізме. То бок пры анеміі важна кантраляваць не толькі феррытын, але і вітамін B12. На яго недахоп могуць паказваць халодныя рукі і ногі. Дэфіцыт вітаміна B12 вядзе да дэпрэсіі і праблем з памяццю. Якія яшчэ вітаміны трэба кантраляваць? Варта правяраць узровень вітаміну С, вітамінаў А, Е. У стандартныя комплексы таксама ўваходзіць аналіз на ўзровень фоліевай кіслаты, фосфару, калію, натрыю, хлору, магнію і агульнага кальцыю. Я спраўдзіла інфармацыю ў некаторых мінскіх лабараторыях і медцэнтрах. Параўнаць змест комплексаў і кошты можна ў нашым тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі». Пакіну там інфармацыю. І калі ўжо рабіць поўны чэкап, то таксама варта здаць аналізы на гармоны і анкамаркёры. Ну што, атрымалі ад нас сяброўскі штуршок? Займіцеся праверкай арганізму і праходзьце яе штогод, бо наша цела – храм Божага Духу, які жыве ў нас. Пра яго неабходна клапаціцца. Господь мой пастырь, нестачи не маю, і шляхом збавлення мяне вядзе. Любов'ю і ласкою душу насичає, у темной долине не страшно.
У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Здароўе пытанне няпростае, асабліва калі яго не хапае. Біблія ясна адказвае, чаму людзі хварэюць, у тым ліку добрыя людзі, дзеці. Зло ўвайшло ў гэты свет праз чалавека. Бог стварыў для нас рай на зямлі. Але нават у эдэмскім садзе чалавеку нечага не хапала. Кара прыйшла не за з'едзены яблык, а за непаслушэнства. Бог сказаў не чапаць адно адзінае дрэва як знак паслухмянасці, падпарадкавання творцу. Чалавек жа замест гэтага паслухаў спакушальніка. Так здарыўся разрыў паміж Богам і яго тварэннем, і дасканала задуманае тварэнне перастала быць дасканалым, а ў ідэальны свет пранік грэх, войны і хваробы. Яны проста ёсць, і нікуды мы ад іх не падзенемся. Хваробы не абавязкова даюцца ў пакаранне. Напрыклад, праказа Ёва была спакусай д'ябла, праверкай, у якой па задуме шатана ён мусіў перастаць славіць Бога. Але чалавек веруючы дзякуе Богу за ўсё, і за добрае, і за кепскае. Господ здольны перамяніць плач на танец. А няверуючы, наадварот, нават у цудах не заўважае Божай славы. У Новым запавеце чытаем такую гісторыю. Вучні з Ісусам праходзілі міма жабрака сляпога ад нараджэння. І спыталіся ў яго вучні ягоныя, кажучы: «Рабі, хто саграшыў, ён ці бацькі ягоныя, што ён нарадзіўся сляпы?» Адказаў Ісус: «Не саграшыў ані ён, ані бацькі ягоныя, але каб былі выяўленыя праз яго справы Божыя». Ісус ацаляе яго. Надзвычайная справа. Той, хто ніколі не бачыў, становіцца ведушчым. Гэта ўзрушае горад. Суседзі пытаюцца, ці ён гэта. Нехта адразу ж адмаўляецца верыць, кажучы, што гэта іншы чалавек. Фарысеі і юдэі па некалькі разоў перапытваюць у чалавека, хто і як зрабіў яго ведушчым. Выклікаюць на допыт яго бацькоў. Чуюць сведчанні, але ўсё адно адмаўляюцца верыць. І Ісус кажа: «На суд прыйшоў я ў гэты свет, каб тыя, што не бачыць, бачылі, а тыя, што бачаць, зрабіліся сляпыя». Яны хочуць цудаў дзеля саміх цудаў, а не дзеля славы Божай. Патрабуюць ацалення, а не Господа, які яго здзяйсняе. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. А вось выпадак са старога запавету, які сведчыць, што за здароўе неабходна маліцца. Юдэйскі цар Эзекія смяротна захварэў. Да яго прыйшоў прарок Ісая, каб пацвердзіць, што лёс яго вызначаны Богам. Хутка валадар памрэ. І Эзекія адвярнуў аблічча сваё да сцяны і маліўся да Господа, кажучы: «О Господзе, узгадай, што я хадзіў перад абліччам Тваім у праўдзе і са шчырым сэрцам, і рабіў тое, што добрае ў вачах Тваіх». І плакаў Эзекія плачам вялікім. І тут жа прарок Ісая атрымлівае новае слова ад Бога: «Вярніся і скажы Эзекіі, правадыру народу майго, я пачуў малітву тваю і убачыў слёзы твае. Вось я аздараўлю цябе, і на трэці дзень ты ўвойдзеш у дом Господа, і я дадам да дзён тваіх 15 гадоў». У Бога быў канкрэтны план. Жыццё Эзекіі завершана. Але цар просіць Бога змяніць план. «Я пачуў малітву тваю», адказвае Господ. Яму не складана адмяніць смяротны прыгавор. Яму не шкада 15 гадоў. Ён здольны перамяніць усё ў адно імгненне. Але важна, каб мы асэнсоўвалі гэта, верылі ва ўсемагутнага Бога і звярталіся да яго. Наступная гісторыя з Новага запавету. Пра жанчыну, якая 12 гадоў пакутвала на крывацечу, сказана, што яна аддала на лекараў усё сваё утрыманне сваё і ніводзін не здолеў вылечыць яе. Яна знаходзіцца ў натоўпе тых, хто прагне Ісуса. Яна не лічыць сябе вартай забіраць яго час, тлумачыць, прасіць. Ціха падышоўшы ззаду, дакранаецца да крыса шаты ягонай і адразу спынілася ў яе крывацеча.
Чалавек бы нават не заўважыў, што сярод мноства людзей нехта дакрануўся да яго адзення. Вучні так і кажуць: «Настаўнік, натоўпы акружаюць цябе і ціснуць, і ты кажаш, хто дакрануўся да мяне?» Але Ісус не проста чалавек, ён Бог. Ён заўважае кожнага, хто мае патрэбу ў ім. Яму да кожнага ёсць справа. Жанчына вымушаная прызнацца, што такім чынам атрымала аздараўленне. Ён жа сказаў ёй: «Будзь пэўная, дачка, вера твая збавіла цябе». Не адзенне Ісуса дало ацаленне, а вера ў яго сілу збаўляць. 107-й псальм кажа: «Ён паслаў слова сваё і аздаравіў іх, і выбавіў іх ад магілы. Няхай славіць Господа за міласэрнасць ягоную і за цуды ягоныя для сыноў чалавечых. Няхай ахвяруюць ахвяры падзякі і няхай абвяшчаюць з радасцю пра дзеянні ягоныя. Цуды не дзеля цудаў, а дзеля славы Божай». Такім чынам не знаходзім у Бібліі медыцынскіх гісторый лекавання. Усе апісаныя выпадкі захворвання і нават смерці, часта заўчаснай, паміраюць і дзеці, і маладыя людзі, іх ацаляе і ажыўляе Ісус. Сляпых, нямых, кульгавых, аздараўляе ад гарачкі, эпілепсіі, крывацечы, праказы. Толькі цуд Божы. У Бібліі няма выпадковых словаў, і гісторыі маюць не толькі прамое значэнне, але служаць метафорай да дня сённяшняга. Фізічная хвароба – гэта толькі знешняя праява. Яна як сімптом, з якім цяпер можа даць рады лекар, мікстура, укол, але гэта ўсё адно не ратуе ад смерці. Смерць у Бібліі выкарыстоўваецца ў значэнні вечнай смерці, смерці душы, якая не трапіла ў валадарства Божае. Смерці фізічнай тут не існуе, у Бога ўсе жывыя. І ёсць толькі адзін лекар, здольны ацаліць ад вечнай смерці. Гэта Ісус Христос. Так жа, як ацаляў, калі хадзіў па зямлі ў выглядзе чалавека, так і зараз Ён адзін ёсць наша збаўленне. Прыняўшы ў сваё жыццё Ісуса Христа, мы пазбаўляемся ад смерці душы. Па ўскосных згадках і намёках мы мяркуем, што апостол Павал меў невылечную хваробу. Ён заве яе джалам у целе, ці бадылём, у перакладзе Антонія Бокуна. Але сам Павал тлумачыць яго паходжанне духоўнасцю. «Каб я не вывышаўся празмернасцю адкрыццяў, дадзены мне бадыль у цела, анёл шатана, каб біць мяне, каб я не вывышаўся». Нехта з даследчыкаў лічыць, што гэта хвароба вачэй, нехта, што прыступы малярыі, нехта настойвае, што гаворка ўсё ж пра духоўныя слабасці чалавека. Мы да канца не ведаем, але бачым, што гэта не перашкодзіла Паўлу аддана служыць Богу. Выпраўляцца ў місіянерскія падарожжы, вытрымліваць цяжкія ўмовы ў турме, дзе ён правёў нямала часу. З другога паслання да Карынцінаў апостола Паўла: «Дзеля гэтага мы не журымся, але калі наш вонкавы чалавек знішчаецца, дык унутраны дзень пры дні абнаўляецца. Бо гэты караценькі, лёгкі прыгнёт наш робіць яшчэ большай і большай вагу славы вечнае для нас, якія глядзім не на бачнае, але на нябачнае, бо бачнае часовае, а нябачнае вечнае». Быць жанчынай – дар Божы. Самая апошняя кніга Бібліі, адкрыццё Яна Багаслова, яшчэ завецца «Апакаліпсіс». Яна распавядае пра апошнія часы, калі згарыць зямля і ўсе яе справы. Часы страшныя з фізічнага гледзяшча і ў той жа час самыя абнадзейваючыя ў духоўным плане. Вось цытата адтуль. «І пачуў я голас з неба, які казаў мне: напішы: адгэтуль шчаслівыя мёртвыя, якія паміраюць у Господе. Так, кажа Дух, каб яны супачылі ад працаў сваіх, і справы іхнія ідуць за імі». Не страшна быць мёртвым фізічна, страшна памерці духоўна. Дарагая дзяўчынка, давай разам памолімся. Господ святы, Ты вялікі і велічны, Ты міласэрны і ўсемагутны. Я дзякую Табе, што даў дажыць да гэтага часу. Малю Цябе за кожную дзяўчынку, якая слухае гэтую перадачу. Пашлі нам здароўе. Дай сіл, Господзе, праслаўляць Цябе сваімі справамі. Асабліва прашу за тых, хто мае нядух. Ацалі іх, Господзе, праз лекараў ці адным толькі Тваім дотыкам.
падоўжы нашыя дні на гэтай зямлі і палепшы іх якасць. А мы дзякуем табе за ўсё, за добрае і не вельмі. І верым, наш Господ, у тваю сілу. Няхай нам будзе па веры нашай. Амен. Скарбонка. Жыццё фізічнае і жыццё духоўнае адбываецца ў розных сусветах. Адно мы добра бачым, іншае не можам ні памацаць, ні патлумачыць, але адчуваем, што яно ёсць. І тым не менш, жыццё фізічнае і жыццё духоўнае не існуюць адно без другога. І ў месцы іх перасячэння ёсць чалавек. Ты, дарагая дзяўчынка. Паслухай верш Аркадзя Куляшова «Нябёсы, акіян, я знаў даўно». Нябёсы, акіян, я знаў даўно, блакітны, неабсяжны, першародны. А ўсё, што зорам на зямлі відно, не больш, не менш, як свет яго падводны. Тут водарасці пушчы векавой, бялявых хмар, вятроў бясконцых плыні, спрадвечных гор застыўшыя вяршыні, усё яго да хваль, што пада мной, дзе акіян разлёгся атлантычны. Тут свет другі, і глыбіня, і мель, і ёсць прастор, не меншы за касмічны, для хваль салёных ростам скарабель. Я — трэці свет. Я кропелька малая тых светаў двух, звычайны чалавек, што неба і зямлю ў сабе змяшчае, і ў свет адзін злучае іх навек. Дзівосна мы створаныя Богам, такія маленькія, а так шмат змяшчаем у сабе. Такія простыя, а колькі механізмаў, дакладных сістэм прадумана і зладжана працуюць у нашым арганізме. Дарагія дзяўчаткі, я, Тацяна Немчанінава, зычу вам давяраць Господу ўсё. І сваё здароўе ў тым ліку. Клапаціцеся пра яго сродкамі, дасяжнымі ў наш век цывілізацыі. Вядзіце актыўны лад жыцця, праходзьце абследаванні, добра харчуйцеся, прымайце вітаміны, неабходныя лекі, але яшчэ больш клапаціцеся пра здароўе душы. Рана ці позна мы пазбавімся сваёй зямной абалонкі, а душа застанецца жывой толькі ў Ісусе Хрысце. Початку до конца моё жыццё в руках Айца. Калі ўсё супраць мяне,
живу, але Христос живе во мне, Христос живе